Добрый день. Отмашку зрабілі. Отмашку Добрый зрабілі. день. Мы пропустили все на свете. Всем прывітання. Добрый вечер пятницы. Сегодня мы тут сидим у выдавецтве «Мяне няма». Алена Петрович, Это я. Владимир Булавский. Это ты. Это я. Вот. И паспрабуем паразмаўляць про книжку, которую выпустила Алена. Книжку, Гэта которую- она. Это «Синий фейк, дом». это подробка. Зроблена ў Польшчы, дарэчы. Окей, файна. Няма такой структуры у нас, пра што мы будзем размаўляць, поэтому, напэўна, я буду нейкія там пытанні задаваць, может, не буду задаваць, может, Может, я буду может, задавать. Алена будет Ну, задаваць пытанні. По своей книжце буду тебя гонять. Ты почитал, ты ці не? Да. Так і буде. Экзамен па віцебсказнаўству будзем пачынаць. Да. Мгм. Вось. Вы можете задаваць пытанні. Можете не задавать. Можете не задавать, да, в комментах пишите. Пообещали за лепшае пытанне книгу, да? Напэўна. За лепшае. Не зразумела, хто будзе Якую вызначаць. книгу? Да. Якую книгу? Хто будзе вызначаць, якое пытанне будзе? Ну, напэўна, ты будзеш вызначаць, раз кніга твоя, так? Ну, калі такая А я логіка, асобна яшчэ вызначу, калі будуць пытанні. Таксама лепшае вот такі вот падаруначак, такі ж налепачка на рэчы нейкія з Віцебскам. Дарэчы, Ігор заўважыў, што тут триколор зрабілі з мечом. Як бы. Вот. О! Странная ситуация, но я думаю, что это не такая великая. Замажем корректор. Да, дарэчы, на всех шевронах гэтыя волосы у Христа розных каляроў. Ну, забавно. Збярыце все. А есть Вось. нейкія там, типу, понтовые, ружовые, там модные. Женя Шум, дизайнер віцебскі, калісьці Мгм. Рабіў такія штукі. Он О. перасэнсаванне герба рабіў, і он зрабіў такого вот модного персонажа из барбершопа. Вот с такой там нормальной бородкой, там, знаешь, там скрони такие поголенные. Вот. Ну, ты яго не застаў. Не. Да, таму што ён пачаў сваю актыўнасць хіба што ў канцы десятых. Нет, какие концы? В конце нулевых. На мяжы десятых. Вот. Ну, уласна кажучы, пра гэта мы будзем гаварыць. Мгм. Про то, что я не Про то, что Лена не застала, потому что мы трошкі не сутыкнулись у прасторы і часе ў Віцебску. Бывае. Хаця я про гэта яшчэ буду запытваць. Есть там свои нюансы. Вось. Есть нюанс. Да. Ну, па-першае, нарэшце кніжка ўжо амаль выйшла. Да, тут, Нарэшце ўжо амаль, да. Нарэшце ўжо амаль. Не, ну, у сэнсе таго, што па апошніх дадзеных нашай выведкі засталося некалькі тыдняў да таго, як яна будзе надрукавана. Е. І спадзяёмся, не апошні раз мы будзем пра гэта гаварыць. Можа Мгм. быць, на якую-нибудь прэзентацыю яшчэ прыйду і буду здаваць пытанні. Потому что мне аднойчы, дарэчы, кніжку даў Владимир Козлоў за то, што я здаваў лепшыя пытанні на прэзентацыях кніжкі. Так ты можешь туды зараз таксама даслаць. Блин, точно. Ну, чувак, больше никто все одно не дошле. Не, все У равно, тебя не, ну книжка я ж, твоя. я, калі кніжка выйдзе, я буду не одну куплять, я так штук 10 адразу возьму. Ну, а одну на Да. халяву можешь атрымаць. А, Кажу табе. За Витебское можно и заплатить, как бы. О, Не так все страшно. Добра. Вось. Просто мы пересекались несколько разоў вот с моменту, калі я приехал до Польши, и якраз я ж постоянно задавал пытанне: калі? Ну калі яна ўжо выйдзе? Да. Вось. І ты казала, што кніжку напісала 3 гады. Я Там писала. Прям храналогія там пазначана. Прям писала. А 3 гады гэта шмат ці мала? В касмічным маштабе, в Для цябе. кніжкавым маштабе, для мяне 3 гады зробіць. Ну, в сэнсе, я ж, конечно, не той, што там кожны дзень сидела 3 гады писала. Просто вось я калісьці пачала, потым у меня была нейкая пауза, потым хутчэй писала. Не, ну, як бы, мне няма з чым параўнаць. У мяне больш не было кніжак, может быть, больш не будзе. Таму я не ведаю, ну, вот в маштабе параўнальна з перакладам, то это шмат, таму што, ну, пераклады я хутчэй перакладаю. Але за іх грошы плацяць. Вось. Таму, не знаю, у меня няма правільнага адказу на гэтае пытанне. Калі у вас есть правільны адказ на гэтае пытанне, прышлайце. Калі вы в чат. маеце правільны адказ, атрымайце кніжку. Да. За лепшы правільны адказ. Да. Слухай, но наконт таго, што можа быць гэта, ну, Ты кажаш, не будзе больш як бы кніжак. Это Не, я не кажу, я кажу, можа быць. Можа быць, да, ты прям в тексте пазначаеш, што ты ўжо як бы плануеш пісаць далей. Так я это пішу, І в але ж і в інтэрв'ю в розных як бы таксама. О, да, я так і раздаю направо налево інтэрв'ю. Да. Я, паколькі гэта першая кніга, я нічога раней не чытаў з вашай творчасці, акром перакладаў, да, Мы што лагічна. в этом супалі. Так. Не-не-не, я читал пару эссе, которые были там с тых, кто, Какие эссе? с тых, которые Не читала. есть, ну, добрый вечер, с тых, которые есть в сети, про твою педагогічную практику в школе. Что, божечки, Да. что ты рассказываешь? Так, вырежьте это, будь ласка. С 2013 года, попрошу заўважыць, як бы опубликовано на Так, тс, не пали, я даже не знаю, про что ты кажаш, это может быть. Ты пісаў пра сваю педагагічную практику. Не писала я, это Ну, кто-то інший писал. Да нет, ну написала Лена Петрович. Ну, там. подписался моим честным именем. Я не знаю, что. Все, мы потом это Окей. Удаляйте это. Зробім выгляд, як бы, што мы паверылі аўтарцы. Вот шукайце. Лена. Потому что я этого не писала. Ну, я просто, забегаючы наперад, хочу, чаму вот я кажу пра наступны, як бы, калі яшчэ гэта як бы до конца не выйшла. Бо, ну, мне спадабалася, як было напісана, да, я прачытаў, пока что только один раз. Мне спадабалася, як бы, ну, такая іронія, самая іронія, гумар, что ты Ну, а умеешь, як же умеешь иначе яго, выжить? Да, из-за того, что ты шмат ездзіш по розных месцах, у меня хіба толькі там два-три знаёмых, толькі которые так часто кудысьці ездят. Все, я уже не часто. У меня I'm stuck in Poland. У меня нема карты побыту. Нормально, приезжайте, вот. Вось, Добра. это зусім іншы сусвет, як бы, да. Ну, я б, допустим, як бы далей бы чытаў. Вот, Добра. Асабліва, ну, бо для таких, ну, не road movie, там, да, для тэкстаў, есть два пытання, да? Для тэкстаў, которые пишуць пра, стараюцца пра вандроўкі, вельмі важна вось гэта пачуццё гумара. Так что это прям вот одна з фішечек «Синего дома». У нас, Класс. Так То есть трымаць. не, мне одной здаецца, что там может быть трошкі. Да, асабліва, ведаеш, што мне спадабалася? Вось гэты вот такі выспачкі фрэйдзійскіх жартачак. Вось я ніколі некаторых рэчаў нават не спрабаваў інтэрпрэтаваць для сябе як бы в гэтым кантэксце. Не, ну, пра тры штыка мы ведаем, як бы это ёсць тры штыка, да, это комплекс на плошчы Перамогі, ёсць жарт яшчэ там 70-х пра тры штыка. Які я, может, не ведаю жарта 70-х, які жарт 70-х, расскажи. Ну, хто больш за ўсё шкадаваў, калі паставілі тры штыка? Ну, он пошлый. Ну, фу, он отвратный насамрэч. Давай, отвратный жарт. Ну, хто больш за ўсё шкадаваў, як бы, калі пабудавалі вось гэты комплекс «Тры штыка» на плошчы Перамогі? Я не ведаю. Жанчыны. Чаму? Столькі год. Ну, это так, прабачце меня, это мне распавядаў дзед віцеблянин. Это не я придумал. Это витебский фольклор, оно все по теме. Да. Про витебский фольклор еще поговорим. Ну, столько годов будавалі, только три штыка поставили. Ну, типа, три палки поставили. Как бы. А так же и трэба рассказывать, что три палки поставили. Ну, Тогда всё как-то так, я ж не ведаю. У нас же няма пазнакі 18+. Понятно. Зробім, все зробім. Круто, круто, круто. Ну, я просто вот такие трэши, которые раскиданы, там, про Ленина 69, я такой: алло. Ну, про фонтаны, это как бы классика. Не, да, ну там. это классика. Ну, вот. Ну, Ленина 69, это, конечно, прям поразило. Можно рабіць мерч. Так, это мы забежали уже наперад. Спачатку, як бы, напэўна, пра кнігу трэба нешта спытаць, да? У меня есть такое пытанне хорошее. Что б ты сказал про книгу, калі б не была яе аўтаркай, а цябе попросили зрабіць водгук ці рэцэнзію? Блин, ну навошта ты так со мной жесточайше поступаешь? Жесть какая. Гэта кніга дзяўчынкі, якая хацела стаць пісьменніцай, но ў яе не было фантазіі, каб прыдумаць нейкую гісторыю проста з нуля, і ёй давялося пісаць пра сваё полудзяцінства, полупадлеткаўства. Но яна пісала гэта ўжо не девочкой, а дарослай женщиной. І таму намагалася неяк іранізаваць са сваіх нягегласцяў на фоне жыцця ў Віцебску. Адказ завучаны, відавочна. Не, я только что придумала, это импровизация, я импровизую. Ну, так, а кніга, ну, больш пра што? Пра цябе ці пра Віцебск? Пачынала калі пісаць, я думала, што она будзе просто Ці кніга ўвогуле, пра можа, пра Віцебск. нешта іншае? Не, ну так, я люблю, конечно, пафосно казаць, што гэта кніга пра памяць і пра аблуды памяці. Я, в сэнсе, я насамрэч амаль шчыра так думаю, толькі такое нельга гаварыць вголас, таму што, ну, як бы это сильно пафосно. Таму, да, таму, в сэнсе, як бы, ну, гэта кніга. Я пачынала пісаць як просто кнігу пра горад, і я не збіралася ўвогуле не пісаць нічога пра сябе. Але неяк яна атрымлівалася нейкая паснаватая мне, вот штосьці, таму што нейкія штукі для мяне былі важныя толькі таму, што яны былі у маім жыцці. А просто вось так абстрактна, калі б я расказвала пра нейкі іншы горад, я, можа быць, пра такія б рэчы просто не згадвала. Таму яна паступова перарасла больш в кнігу пра мяне. Чым яна ў выніку скончылася, мне ўвогуле цяжка сказаць. То бок, по-моему, там такая мяшанка мяне ў прамежку з Віцебскам, і таму я праўда, мне вельмі цяжка абстрагавацца і сказаць, чаго там больш, мяне ці Віцебска. Спадзяюся, што Віцебска, потому что хто пра мяне будзе чытаць? Ну, акрамя тых, хто по прымусу, тыпу ты, Я мама не по там прымусу. прачытае. Я не по прымусу, я чакаў і выпрашваў доўга. Ну ты ж выпрашивал, потому что яна пра Віцебск, разумееш? Так я могу купить людей и сказать, что это книга про Віцебск. А уяві, як бы я купляла людей, калі б я такая: «О, я написала книгу про сябе». Все такие: «А, пока». Слухай, калі б ты была не з Віцебска, мы, можа, з табой і не пазнаёмілись бы, как бы, Ну, это сам же правда. пытанне як бы такое. Ладно. Так, ага. Угу. Вот есть такое яшчэ пытанне. Таксама хорошее. Да, прям хорошее. Давай. У самом пачатку ты згадваеш пра кнігу Архана Памука «Стамбул». Шыкоўная кніга. Не буду распавядаць, дзе я яе прачытаў. Всім раю пачытаць. Но только не в тых умовах, як ты чытаў. Да, не в тых умовах, калі ласка. На Гагарина вуліцы лепш такія кнігі не чытаць. Якія кнігі пра гарады яшчэ можаш параіць, якія табе падабаюцца? Хо-хо-хо. Кнігу Юлі Шатун. Зараз буду рэкламаваць все кнігі выдавецтва «Мяне няма». Так, ну, так і трэба. Тут як бы есть такая таямніца, вот эта вот книга, а тут вот открываешь, и там вот книга Сергея Кравченко «Забыть в электричке», я все спалила. Вот это Файна. таксама вельмі класна. Яна не просто пра канкрэтна нейкі адзін горад, але яна мне вось прям была нейкая вельмі блізкая канцэптуальна, толькі яна больш нейкая такая пяшчотная, мне здаецца. Я вот не магу сабе нейкай такой пяшчоты дазволіць, але мне вельмі падабаецца кніга Краўчанкі вот, пра розныя гарады, пра месцы, дзе ён быў. У розных кнігах Антипова вельмі шмат Мінска, і мне вельмі падабаецца вот з кніг пра Мінск, прям вот так адну я не магу вылучыць, але вот як прысутнічае типа вобраз Мінска, ну, это калі мы гаворам пра прозу, напэўна. Пра паэзію няма такой, напэўна, кнігі, але вот вершы Рудака пра Мінск таксама, по-моему, вельмі класная была б вот кніга пра Мінск, вот калі б кнігу паэзіі таксама рабіць кнігай пра горад, ну, хіба вось так. Зараз дзесьці засумаваў Артур Клінаў. Ну што ж зрабіць, я ж не магу. Ой, як гэта пра маю кнігу не сказаў. Пу-пу-пу. Тады. Ну, я просто я Памука чытаў, калі чытаў вельмі шмат, яна са мной паездзіла па Беларусі, эта кніжка, як бы, ну, на рукі не далі. Але у бібліятэцы гэтай прыўкраснай бабруйскай былі в пэўны момант як бы дзіўны набор кніг. Я для сябе вот две кнігі просто адзначыў. Это был книга про Амстердам «Один город, одна жизнь». Не памятаю аўтара, мне Я не запісана. знаю, я не читала. Шыкоўнейшая просто кніга, вельмі раю таксама чытаць. Я пасля яе вырашыў напісаць кнігу пра Віцебск. Але Тут нехта я тебя апярэдзіў. апярэдзіла. Не-не, ну там трошкі іншае будзе. То есть там, ну, бо я гісторык, як бы, да, і я буду апавядаць як бы не праз сваё, ну, не праз прызму там свайго сталення, а такая суперкніга мусіць быць як бы як ад самога пачатку Віцебска там да сучаснасці, але праз вот такія вот прыватныя гісторыі. Што Клас. калі-нибудь як бы можа быць там что-нибудь. А Палепш, што будзе другая была «Ёбург» Алексея Иванова. Не, не знаю. Про Екатеринбург, типа, 80-х, 90-х, нулевых. Шыкоўнейшы. Просто вот я шкадую, што такого няма про Віцебск. Не, насамрэч, Про апошнім Мінск. часам, вот, калі я чытала, калі я пісала сваю кнігу, гэта я даволі шмат чытала пра нейкія іншыя там таксама гарады, ну, іншых, в сэнсе не беларускіх аўтараў, там пра Парыж чытала, але, ну, мне што пасля іх нічога вот такога прям эмацыйнага не засталося. То есть вельмі часта это просто нейкія, ну, тыпу, інфармацыйныя і якія не пакідаюць ніякіх эмоцый. Ну, то бок яны, может быть, в чымсьці класныя, цікавыя, то есть там всякие прикольные факты, але, ну, в сэнсе, для мяне горад просто вельмі прикольная штука, ну, типа, блин, ну, кім бы мы былі, калі б у нас не было гарадоў? Ну, то есть гарады — это прям супер класна. І таму мне хочется пра іх чытаць таксама нейкія такія, ну, прям пачуццёвыя рэчы. Я сама вот прям не магу так класна напісаць, але вот да, чытаць, ну, таму вот хіба тыя, што я З назвала. таго, што ты прачытала пра Віцебск, калі рыхтавалася да напісання гэтай кнігі. Ну, магу адразу сказаць, што вот з пункту гледжання як гісторыка, калі браць, то вельмі круты падыход, файны падыход да напісання, да вось гэтых гістарычных там даведак нейкіх там. То есть там факт-чекінг я праводзіў за выключэннем там трох-чатырох момантаў, про которые ты просто не могла ведаць, потому что тебя як бы няма ў Віцебску зараз. Тут как бы все. Не, так я там на гістарычную праўду не спрабую прэтэндаваць. Можно уключаць у курс віцебсказнаўства, который выкладаецца на Машэрке, там, на гістфаку. Ёсць такі віцебсказнаўства? Ну, там такая каля віцебсказнаўства. Ну, ёсць, Курс да, знаўства ёсць. Віцебскай вобласці. Не-не-не, Не? Татьяна Бубенька выкладае, як бы, А, я всё чула окей. такое Это прозвище. археолог, шыкоўны археолог, просто віцебская. Ну, ёсць, у меня Ну, нават залік па прикольно. ім стаяў, прычым не з першага разу, як что-то странно. Вот, А ты на гістфаку ў Віцебску вучыўся? А я вучыўся Максіму Танка, а Ну, і потым мне здавалася, што в Танка. Да, і пра гэта мы яшчэ паговорым. Але я потым пасля трэцяга курса перавёўся ў Віцебск. А, прикольно. Вот, здавучваўся уже на Машэрцы. Вось. Так мы пра што? Пра факт-чекінг. Пра тое, дзе ты вучыўся. А, не, мы пра то, як ты калі рыхтавалася да А, ну, так. калі ты пісаў кнігу, вот, з таго, што ты вот прачытала, які вот канкрэтна з кніг, як бы, да, то есть з твораў, может, з артыкулаў, не ведаю. То есть не пра цікавосткі гістарычныя, а менавіта вот па фармаце, як бы, па стылю напісання, может быть. Па стылю напісання не, ну, я так не прыгадаю. І мне якраз, ну, в сэнсе, збольшага вось тое, што я памятаю, або это просто нейкі укур і угар в стылі Ідіота. Што? Ідіота? Не? Что гэта? Ідіота. А, не-не-не, это, да, это я, дарэчы, это я таксама читала. Ну, это там мало ж зусім там. Ну, прынамсі, я на такое штосьці это пра часопіс ты просто, Да, так? да. Ну, в сэнсе, там, по-моему, не шмат я яго знаходзіла, ці яго шмат выходзіла. То, ну, с 86, с 85-го А, до гэтага часу сур'ёзна? он выходзіць. Сур'ёзна? Новікаў А мне я Самару на уехаў нейкі архіў невялічкі толькі нарвалася. Я не ведала, што ён так доўга выходзіў. А, прикольно. Не, я, бач, тупая. Я ж это папярэджвала. Ось, што это за інтэлектуальны складнік у нас тут ты будзеш адказны. Маловероятно. На, гэты, ці то гэта ўласна, не, гэта не Сапуноў быў. Ну, я не Свершпутовский, все, я просто клиника, як бы потом в комментах вам напишу. Карацей, такі дядька, фалькларыст, а может быть, уласна, Никифоровский, Никифоровский. Хутчэй за ўсё. Да, ну, бо лагічна, што ён же быў у Віцебску, в сэнсе, жывы. Странички недавней памяти, что такое. Да, и Нешта там, такое. карацей, и там вот всякие укур быў, там просто какие-нибудь дебільнейшыя выпадкі, тыпу, я нічога гэтага не выкарыстала, але для фактуры мне спадабалася это чытаць. Ну, То да, есть Никифоровский. Але это, ну, там не сказать, что про стыль, як бы, там, что это зусім, ну, як бы іншы кшталт літаратуры, в сэнсе, это такая, сапраўды, там, фалькларыстыка 19 стагоддзя. А я заўсёды всім раю, прапановую чытаць Якімовича «Силуэты Витебска». Это 94-го года книга, и ён, ну, это такая гістарычная больш, ну, навукова-папулярная, але такая больш Ну, я навука. хіба, відаць, дзесьці в школе я тады чытала, я кажу, все, што знаходзіла, все, што гарэла, але зараз вось тое, што запомнілася з таго часу. Я просто да чаго гэтае пытанне, бо я таксама ёсць у гэтай кніжцы. Вось, на апошняй старонцы. Ёсць. Вось, я не памятаю, як я табе перадаваў гэтую інфармацыю. Ну, в сэнсе, ты мне пісаў. Я памятаю, што вот, ну, як бы дакладна, у меня ёсць памяці гэта месца, дзе мы Пра гэта пісалі, але пра то, што я табе там закідываў. У мяне на Конкретно. Мейлы ад цябе ёсць, дзе Бо ты у меня мне няма доступу да гэтых мэйлаў, я спрабаваў знайсці, як бы я просто самому цікава, як бы, якую інфармацыю, якія кніжкі я там закінуў. Нейкую інфармацыю сакрэтную ты мне перадаў. Да. Так. Віцебск паміжнае выданне стопудова там было. Пра кнігі і пра гарада. Тут прям такая вялікая уводная частка. Я зачытаю, фармуляваў гэта, калі кніжку чытаў. Вадзічкі пап'ю. Смачнага. Мы часта размаўляем з сябрамі, што лакальная літаратура, ну, дарэчы, з Плоткам пастаянна пра гэта размаўляем. Прывітанне, Алеска, як нас бачыш. Хто нас бачыць? Ніхто нас не бачыць. А, Мама, о, дарэчы, привет, а мама. колькі чалавек нас глядзіць, як бы, да, цікава. Не, давай лепш не ведаць. 25. О! Это мамы с 25 прилад. Ну, так, ладно, лакальная літаратура, ну, лакальная маю на ўвазе, типа, местачковая, не знаю, мясцовая, напэўна, маецца на ўвазе літаратура пра гарады. Адзін з кірункаў нераскрытага патэнцыялу творчасці ў Беларусі. Цікава паглядзець і пачытаць, але мала пішуць пра свае гарады, раёны, мястэчкі. Віцебск у гэтым сэнсе, ну, просто вот мала асветлены полностью. То есть у нас няма такой нефармальнай, не навукова-папулярнай, там, а вот менавіта мастацкай прозы пра Віцебск. Да у нас в творчасці нават як бы песен пра Віцебск, ну, вот як вокзал этот, Ільяс Муёв запісаў гэту песню пра Віцебск там, в 2004 годзе, з таго часу нічога нармальнага і не з'явілася просто. Вот. І мне, напрыклад, заўсёды падабалася, як магілёўцы себя вось праяўляюць якраз у гэтым, як пішуць пра Магілёў альбо спяваюць пра Магілёў там, ну, пра Владимира Козлова ясна, мы уже узгадывалі, там, пра Рыжкова, дарэчы, вот в паэзіі, вот в сэнсе того, что ты казала там, что в паэзіі няма. Я не сказала, в поэзии няма, я прям сказала, что у Рудака прям четко, концептуально целая книжка прям набирается про Менск. У Рыжкова про Могилев есть тексты, но их прям, ну, мне здаецца, не прям Джон на Дол, што рабіла як бы пра Магілёў, таксама у них есть як бы песня, которая, ну, просто як бы описывается Магілёў, там, хтонь, безвыходнасць гэтага прекраснага горада. Гарадзенцы вельмі крутыя штукі рабілі, як бы, да, ну, больше як бы таксама у таком навукова-папулярным рэчышчы, там, то, што рабіў гарадзенскі магістрат, напрыклад, ну, все роўна як бы яны тут штурхалі там. Ну, пра Менск зразумела, як бы там, да, там шмат чаго было цікава праз розныя фарматы. Моя любимая, дарэчы, пра Менск — это «Сіняя кніга беларускага алкаголіка». Да, синяя книга, як синий дом, е. Это тема просто. Вось. І мне, ну, мне заўсёды было цікава, чаму такая сітуацыя. То есть не канкрэтна пра Віцебск, чаму вось гэта тэма лакальнай літаратуры, она так слаба развіта. Ну, ці можа, мне гэта падаецца, можа, я нічога не ведаю. Ну, мяне таксама гэта пытанне цікавіла. Я больш за тое, я калісьці, калі ездзіла па ўсялякіх канферэнцыях лінгвістычных, у мяне было такая чорная старонка майго мінулага, калі я думала, што я буду вялікай даследчыцай, лінгвісткай, там абараніла дысер і як бы больш шчыльна займалася нейкімі там навуковымі штучкамі лінгвістычнымі і была, карацей, на розных канферэнцыях, і я займалася сацыялінгвістыкай, і я трапляла, а у нас сацыялінгвістыкай займаліся ў цэлым мала в Беларусі, і я трапляла на секцыі нейкія вельмі дзіўныя, дзе была мешанка з усяго, там як бы і канцэпты нейкія, і пераклады, і вось я са сваімі там language attitudes, напрыклад. І вось там, дзе даследавалі канцэпты, вельмі шмат даследавалі канцэпты, звязаныя з нейкімі там гарадамі расійскімі Беларусі. У нас даследчыкі. Ось, там пра не ведаю, вобраз Масквы там у нейкіх там тэкстах там такога-то там кірунку. І я тады просто гэтым таксама загналася, што у нас, ну, як бы, тыпу, вы займаецеся вобразам там Піцера, Масквы, типа, чаму? І як бы сярод іншых, ну, таму што, тыпу, няма, можа быць, сыравіны як бы лакальнай. Але чаму няма сыравіны лакальнай? Мне здаецца, таксама такое ж часткова такое ж, в сэнсе, такі ж як бы адказ, у тым сэнсе, што людзі доўгі час, мне здаецца, толькі апошнія некалькі пакаленняў. Нас сталі як бы менш саромецца месцаў, адкуль мы паходзім там ці што. Ну ладно, мы то з Віцебскам, это ясна, што мы это заўсёды як бы крутыя былі, але ну, я ведаю, што у меня, напрыклад, сяброўка з там Маларыты, скажем, была, ладно, не сяброўка, знаёмая была з Маларыты, і калі ў яе запытвалі, адкуль яна, казала, што яна з Брэста. Аднойчы у меня была ўвогуле дзіка камічная сітуацыя, карацей, в посольстве в польскім там штосьці трэба было атрымліваць, пашпарты, і там людзі нейкія спяшаліся. Відаць, тады ў Віцебску не было посольства, я не ведаю, ці ёсць яно зараз, консульства, хто там дае візы. Вось, і карацей, і, значит, і нейкі дзядзечка такі кажа: «Ой, калі ласка, можете мяне прапусціць, у мяне просто цягнік, я тыпу з'язджаю, у меня там тыпу трэба паспець, тыпу, забраць дакументы, я не паспею стаяць чаргу». Кажа: «У меня цягнік, я ў Віцебск, тыпу, я з Віцебска». І жанчыны, у якіх ён прасіўся, ён кажа: «Мы таксама з Віцебска». Он такой: «О, прикольно», кажа, «а вы адкуль менавіта з Віцебска?» Он такі: «Ну, мы не з самога Віцебска, мы з Полацка». Тыпу, і я просто Ну, в про шоку, Полоцк в сэнсе, увогуле дзіўна. Да, мне, тыпу, типу, вы, людзі, вы думаеце, што хтосьці в Беларусі можа не ведаць Полацка? І вось мне здаецца, адказ — гэта вот нейкі такі сорам ад таго, што гэта не сталіца. Ну, у сэнсе савка, мне здаецца, гэта все, што там сталіца нашай родины, это, хотел сказать Советский Союз, Москва златоглавая, ці што там у них написали. Вось, і тыпу все, што ўжо не яно, все ўжо как-то какое-то другасортнае, трэцегатункавае. І карацей, мне здаецца, гэта была, ну, можа быць, часткова прынамсі прычына, чаму людзі пра гэта не пісалі. Плюс яшчэ у нас доўгі час, ну, як бы літаратура была ў сэнсе створаная людзьмі вясковага паходжання, то есть яны в целом былі не з гарадоў, і пра нейкую там сваю родную вёску яны пісалі вершыкі. Вось. А як бы і далей яны пераязджалі ў Мінск, напрыклад. І таму як бы Мінск больш-менш неяк яшчэ прадстаўлены, а ў сваіх там хто гарадах, там я не ведаю таксама, ці не заседжваліся доўга, ці што. Ну, карацей, да, можна это. Мне, калі я напісала толькі кніжку, першым, ледзьве не першым, я не памятаю, прачытаў Паша Антипов, і мы сустракаемся наконт вось абмеркаваць кніжкі, і ён мне першае пытанне кажа: «Скажи мне толькі, што мы будзем з тваёй русафобіяй рабіць?» Вось. І, А что не так с русофобией? Нет, ну, Прекрасная нормальная рэч, русофобия. Вось, я жартую, няма у меня русафобіі. Вось, напэўна, я думаю, што няма. Вось, але вот у гэтым пытанні, у сэнсе у гэтым адказе, вот у мяне савкафобія, у сэнсе, што это сраны савок не даў нам стварыць просто вялізны пласт тэкстаў пра беларускі вакол беларускіх гарадоў. Совок, да. Страшная рэч. Просто калі ты жывеш недалёка ад расійскай мяжы, а не ў Менску, напрыклад, ты больш думаеш пра такія рэчы і заўважаеш іх. В 2013 годзе ты... дарэчы, ты вот сказала про то, что писали там про там вёску, потом уезжали, там, ты ж таксама переехала з Віцебска. Ну так. Вот, так что формально ты таксама про вёску пишешь, там, умоўна. Што? Ну, скажи, віцебляне, Я ж якая. табе і кажу, што як важна, в сэнсе, што мы менавіта, што горад — это нашмат прикольнейшая штука, ну, як бы, напэўна, для мяне, таму што я все-таки нарадзілася ў горадзе, чым як бы чым вёска для мяне, в тым сэнсе, што у горадзе лёгка схавацца, як бы лёгка нейкія рэчы зрабіць незаўважна для ўсіх. Таму як бы там горад — это прикольно. Про савок і, напэўна, спытаем, ці будуць пытанні. Па-першае, вельмі цікавая у цябе крыніца вось гэтая антысаўка у светапоглядзе, ну, згодна з кнігай. Кніга хлусня, пра што? Да, про Не, я не карціны пешкі. А, Да, ну про так, карціны пешкі, да. Так што польскі мастак мяжы 18-19 стагоддзяў, значыць, схіляе да вольнадумства і антысаветчыны людзей, которые глядзяць на яго карціны. Вось. Ну, пешка, конечно, да, это вельмі цікавы. Але Ты Макса Осіпава ж ты ведаеш, да? Конечно. Ну, вот. Мы з Максам Осіпавым, прывітанне, Макс, калі Ну, конечно, нет. калі-небудзь Пятница паглядзіць, вечером, як бы, да. Макс. Не, ну, конечно, не будзе гэта глядзець, да. Што он пра Віцебск не ведае. Вось, мы калісьці, я яму закінуў вось гэтую ідэю про то, что, ну, пра «Савок», в 19 годзе на справе, по-моему, было, которую мне в свой час закінула Влада Цвікі, которая дырэктарка тэатра «Колесо». Это моладзевы тэатр, адзіны рускамоўны афіцыйны тэатр у Віцебску. Вот. Бо у нас же ж няма рускамоўных тэатраў. Парадокс. Совпадение? Не думаю. Про то, что як бы мы, ну, вот наше поколение, ну, Мы, Влада, наше поколение, Влада, хотим да, знать. Ой, зараз там, да, наше Чьи поколение. руки? Влада старэйшая, конечно, за меня нашмат. Але яна казала про то, что як бы наша галоўная задача з'яўляцца культурным навозам, гноем. Для таго, каб Ой, мы я напишу в биографию себе. все зрабілі для таго, каб новыя уже пакаленні як бы расці без совка в голове. Вот. І, ну, бо я по себе заўважаю, что, ну, все равно там ці інакше прабываецца. А вот мои малодшыя браты, одному 17, другому 20, они уже без этого. Классно. Только у них культура анекдотов передалась. Серьезно? Да. Я же прикинь, 20-гадовы малец в армии Они ведаюць распавядае слова анекдот. «анекдот». Так мало того, что ён ведае, что такое анекдот, он еще ведае шмат анекдотаў і распавядае. Капец. Страшно. Старперы. Нет, просто у них есть старейший брат в выглядзе меня. Окей, файна. Про братов это прекрасно. Может быть, у нас есть пытанне. Нет. Так, Да. ёсць. Ёсць. 25 человек задали 25 пытанняў, да? Ёсць два пытання. О. Вам якое, першае ці другое? Мама у мяне спытала: «Лена, ты шапку надела?» Надела. Не, калі павінен адзначацца Дзень Віцебска, Крысціна пытаецца. Это табе пытанне, Это ты мне пытанне. А калі? разумнейшы. А калі? Так я ж не, я ж там і спихиваю на тебе. Ну, 17 сакавіка, ну, відавочна. А чаму відавочна? 1597 год. А, Магдебургское право? Магдебургское право, да. Ну, как бы это логично. Тады так. Просто у наших згодна. умовах трошкі, ну, як бы холодновато уже у Віцебску яшчэ ў гэты час, що это в сакавіку, поэтому у нас 26 чэрвеня, дзень вызвалення Віцебска от всего. А, і адзначаецца Дзень города 26 Дзень города чэрвеня? 26 чэрвеня. А, адкуль я ведаю? Прывітаннечка, прывітанне. Ну, слухай, я ваши эти дзяржаўныя святы не святкую. Спойлер аднаго з пытанняў для бліца будзе, я зараз тады Так уже не паслухаю. спойлі, не Понимаешь, спойлі. голова-то не умна, Ну вот. знать из Витебска она. Я не ведаю Генрих такого. Сенкевич, ты что? Ну не ведаю я такого. Ясно. Ну, 17 сакавіка, очевидно, як бы павінна это все робіцца. Добра, я згодна. Да. Запишите нам где-нибудь. Что я Что там? Наступнае пытанне. Владимир, пагадзіцеся вы з тым, О, зноў табе, бачыш? што Они поняли, Касімович что ты быў горшым губернатарам Віцебска? Пры ім перафарбавалі сіні дом, зруйнавалі Палац Перамогі і гэтак далей. Слухайце, ну, па-першае, я хочу сказаць, а Ленін таксама, вот я про факт-чекінг казаў, ёсць там пару момантаў недакладнасцяў, ну, просто паколькі мы уже забылі, што такое самакіраванне в Беларусі, людзі не адрозніваюць як бы асабліва нейкіх публічных персон от города. Да. Косінец калісьці быў старшыня облвыканкама. А, мне уже поправіў Навумчык, і я уже гэта включила нават в апошняй версіі. Насамрэч, я і не хотела правіць. Да халера Я сабе, ведала, што Косінца. няма паняцця «мэр». Ну, там гэта У нас я няма, ведала. да, у нас есть Гэта я старшыня ведала. гарвыканкама. Але, ну, там для красоты першай фразы трэба было кароткае слово. Ну, Не, ну Косинец, да, это, конечно, дичь, то, что там адбывалася в 2009 Да, у мяне 2010 ёсць годах, як пра в кнізе І, якраз власна пра гэта, кажучы, што гэта ён власна перафарбаваў кажучы, сіні да, дом. Так. Сіні дом, это Ну, в сэнсе, не ён там маляраваў, але І мне насамрэч як бы самыя две непрыемныя рэчы з таго часу это былі калі, ну, плошча Перамогі, відавочна, да, то сіні дом, ну, блин, ну да, сіні дом, ну, перафарбаваць не складана, а плошча Перамогі, которую закатали Ну, в плитку. Так, у мяне пра гэта Ты, таксама. Да, ты узгадываешь постоянно про видосики, которые ребята КВНщики снимали у Витебску. Вот это, да. А памятаеш там этот максимальный, не, как сказать, максимальный плиточный минимализм. Вот. Шыкоўныя видосы, конечно, про Витебск прекрасно. Але самое страшное для меня еще было то, что вырубили гэтыя зарасці на узбярэжжы Дзвіны. Так, Это так, ж так. просто там шыкоўна Ну, было так. там. Зараз там ідзеш, як бы, ну, там какой-то Так, парк, каменное там узбярэжжа. яшчэ там. Не самая такая відавочная актыўнасць. А тады просто, ну, там можна было хавацца, там, вінишко попивать, что ж греха таить. Вот. Ну і просто, типа, дзікая частка горада, велізарны парк. І в цэнтры. І в цэнтры, Ну, да, просто не, было шыкоўна. круто, да. А горшым, так, а у нас і не было, ну, как бы, У нас- варыянтаў. Да, у нас лепшых- Выбора няма, лепшых не было. Як казаў адзін мой знаёмы, в сортах не разбираюсь, як бы, да. Ну, то есть это вот В сортах старшыню Дарэчы, пра сіні дом. выканкаму. Да, Не про синий дом. В 22 годзе его вернули. 22. Это факт-чекинг, да, это калі браць. Але пытанне у іншым. Ты ж, ну, ведаеш, для чаго яго ну, вернули, грубо кажучы, Не. колер сіні? Не Не, ведаеш гэту не. гісторыю? Ну, па-першае, я быў знаёмы з гэтым старшыня гарвыканкама, который гэта рэалізаваў мару ўсіх віцебляна. Про гэта яшчэ паговорым, пра віцебляну. Просто зрабілі нейкае пытанне, ці то на сайце гарвыканкама, ці то што там. Вадзічкі не хочаш? Што, у меня уже пачынаецца? Не-не-не, просто. Трошки пазней. Ці там просто там Vox Populi неяк там вызначалі, і больш за ўсё як бы дасланых лістоў было там, што зрабіць у Віцебску, там, нейкія прапановы. Ну, пісалі там пра дарогі, пра транспарт там і гэтак далей. Але для таго, каб панізіць грамадскае, так сказать, прэтэнзіі да гарадскіх уладаў, вырашылі зрабіць то, што будзе танней за ўсё. Прикольно. Вот, то есть, там, это калі у тебя экономика разваливается, да, ты там Ты идешь и фарбуешь дом. И да, всё ты идешь, выправляется. фарбуешь дом, и все Класс. такие: «О, блин, а як же круто стало!» Вось. А мы тады прапанавалі як бы варыянт, там што, ну, мы ж звычайна чакалі, это ж у Віцебску все робяць пад славянку. Мы прапанавалі варыянт вот тут вот унізе паставіць лямпы асвятляльныя і Осветительные мачты. Да, і сіні экранчык на ім зрабіць. Вот. І то есть не трэба было перафарбоўваць дом пастаянна. Ж кожныя 2 гады цяпер его перафарбоўваюць па новай. Вось. Гоняют белый, синий, белый, синий. Да. Ну, смывают синюю и потом Клёво. белую фигачат. Як бы вот, літаральна вот зараз недавно было таксама. Так. Ну, файна, тады ідзем далей па пытаннях. Першае пытанне у меня было. Яшчэ час ёсць. Я заўсёды пачынаю кнігу чытаць з канца. Бывает. Потому что там тебе была падзяка, и ты ведаў. Там ты А, нет, я, полез дарэчы, нет, я, читать. дарэчы, думаў, што на пачатку, як бы, не, я насамрэч чытаю любую кнігу, просто вот беру, которая вот меня цікавіць, я Ты, может, и справа налево? Нет, на жаль, не умею. Такі яшчэ не умею. Мне цікава, дзе яна напісана, кім выдадзена, які наклад. Я не ведаю, адкуль у меня такая трасца, як бы на кніжны чэрвь, як бы. І Ну, вось так я это веду нормально. Вось. І ну, мне як бы Друк офсетный. Не, мне яшчэ прыемней, як бы, што такія прекрасныя людзі датычны да выхада гэтай кніга, і амаль што все яны з Віцебску. Вот, это, так сказать, комбо сошлось. І рэдактарка, і дызайнер, вот, так сказать, все свои люди. Вось. И один из бета-ридеров. Игорь Крепс. Да, я Мгм. А, ну да. Просто я з ім не знаём. Вот, хотя я с Машей не знаёма. Ну, так. Мне только Игорь казаў. Але самая дзіўная сустрэча с Аленай Петрович у меня адбылася в бабруйскай бібліятэцы. А Лена не сидела, конечно, на минуточку. Нет. Ну, это вельмі круто, на самом деле. Я не памятаю, я тебе распавядаў гэта, да? Не. Гарри Поттер. А, ну. По-беларуску. Одна з самых популярных кніг была там, бабруйскай просто. І вось. І это так круто, калі ты открываешь книжку, там перакладчыца Алена Петрович такой. Ну, я не брал эту книжку. Молодец. Не-не-не, ну, Стрымаўся. это, не, я не брал для того, каб не звярнулі увагу. Бо калі б звярнулі увагу, як бы, то, магчыма, бы забрали бы просто. Так и никто не читает, как никто не звернул. Не-не-не, она ходит постоянно в Да, руках. ну ладно. Ну, вот, ну, может, уже не ходит, но тады ходила. Ну, зараз наш стрим паглядзяць в бабруйскай бібліятэцы. Ой, Хадзіць па о, руках. слухай, ну там увогуле было весело. Это асобная як бы гісторыя, калі там, цябе выклікаюць там Пугаўскі тэрмінова в бібліятэку. Такой, что такое, что здарылася? Думаю, можа, зноў что-нибудь страшное взял. А там бібліятэкары, ну, такія ж як бы персонажы зняволеныя, як і досыць не адміністрацыя нейкая. Мгм. Они просят патлумачыць, што напісана в кніжцы просто. Там была кніжка нейкая, там размова двух філосафаў французскіх, як бы, ну, эта кніжка нормальная, ее можно там читать, альбо это там запрещенная нейкая тэрарыстычная экстрем. Ну, не, нормально, нормально. Ну, все, иди. Забавненько. Так, і заўваг, который у меня яшчэ тут ёсць, ці будзе адбывацца прэзентацыя кнігі У Віцебску калі-небудзь будзе. В Зеленой Гуре. В ресторане «Зеленая гора». В ресторане «Зеленая Гора». Дарэчы, З ремонт, зеленагурскай каўбасой. Там ремонт зрабілі, там нібыта грузінская, чамусьці грузінская кухня. А назва засталася «Зеленая «Зеленая Гора», гора», так, там, да, там. але грузінская кухня. Прикольно. Ну, але ніхто яе не шануе, там ніхто туды не ходзіць. Ладно, это смешное пытанне. Ну, дарэчы, подумаем, ну, это такая промо-акция, типа, «Зеленая Гора». Вот. Да, там чытачоў прыйдзе прыблізна Слухай, нуль. ну а калі з гэтага развіць, выйсці там на мейскі ўжонт і сказаць: «А вот памятаеце залатыя часы нашага братэрства?» Так, Славянскі базар, фестываль польскай фестываль песні. польскай песні, слухай, ну это шыкоўна. Я просто зараз даследую тыя часы, это вот 80-е, 90-е, праз інтэрв'ю і праз прэсу, ну, в асноўным, як бы, і там тут шыкоўны варыянт развіцця падзей з славянскім базарам. А я, дарэчы, не ведаў, што прыязджаў Ярузельскі. А ён не приезжал, мне уже сказали. Да? Да, я А это может, поэтому я и не ведаў. Да, я здесь это прочитала, уже не помню, где я это прочитала. То есть меня кто-то подманул в какой-то литературе с той, что я читала. Бо я б, ну, я б запомнил, напэўна, калі б я там дзесьці сустракаў. Я такой думаю: «О, Ну, а я вот это класс». прочитала и думаю: «О, прикольно». Автонавумчык? Да. Ну, слухай, ну, тады трэба ў Прагу ехаць да спадара Сергея, як бы, прэзентацыю рабіць там. Пляцоўка там Я ёсць. не выездная. Ну, так нічога страшнага, рано ці позна. Ничего страшного, я съезжу. Я таксама не выездны, што ты мне сказаць. Я Не, таксама, ну, як і ты. ты-то часткова, а я. В сэнсе часткова, не, Ну, я в не сэнсе, часткова. ты ж, ну, не, праз Не. нейкі час ты станешь выездным, а я пакуль вообще невядома, калі стану. Так я не ведаю, калі я стану. Ладно, хорошо, потом наркуем. Поплачемся. Страшно, страшно жить. Так бы я уже давно в Витебск съездил. Пашпарта Не, я няма. маю на ўвазе, Да што я разумею. Окей. Слухай, ну «Зеленая Гора» нормальная тема. В якасці дадаткаў з вуліцамі віцебскімі пафоткацца. Уже хапае. Вось. Ну і пра Віцебск я табе казаў. Так што подумай, калі што. Подумаю. Фотосет в Віцебску. Хотя бы з вокладкай. Дарэчы, хорошая ідэя. Выдаваць, Да, калі выдаваць нас не кто-то кнігі, глядзіць а вокладкі. з Віцебска, акрамя маёй мамы. Дарэчы, а кто-нибудь глядзіць нас з Віцебска? Калі кто-нибудь з Віцебска ёсць, памахайце нам лайкамі. Вот, і задавайце пытанні. Пра віцебскі фальклор. Я зараз буду кашлять. Это не мат был. Ты вставляешь свой текст не толькі там з якой там літаратуры, каля навуковай, каля папулярнай, урыўкі, але і з форумаў, з каментаў нават і з Віцьбічай, господи, О, да, ну што обожаю. У меня ж сэрца баліць з гэтых Віцьбічаў, бо ўжо сёння размаўлялі пра гэты Віцьбіч. Не, это угар. Страшное, страшное. Ты ведаеш, як ранейшае пакаленне называла Віцьбіча? «Витебские бичи» газета. Класс. Это вот археологи наши, историки. Что вот, ну, па-першае, это вельмі круто, что ты працавала с такими крыніцамі. То есть это реально уже такое мини-даследаванне, то есть не просто там от себя написала свои там уражанні про город. Нормально бы так было, по-моему. Что, ну, может быть, ты что-нибудь цікавае, там, незвычайнае, альбо наадварот, там, странное там, пабачыла, што не ўвайшло ў кнігу? З гэтых каких-нибудь Не, ну там прям форумаў, калі б это каментаў. самае крыповае і дебільнае, я, напэўна, б яго засоўвала. А так я астатняе, відаць, просто выцесніла, таму што, ну, я шукала толькі моманты, ну, вот калі мяне штосьці канкрэтна цікавіла, і вось я кажу, я шукала пра гэты, пра город майстроў. Вось, і там была вось эта чароўная цытата, которую я там приводжу, про «направо пойдешь, что-то там Ой, ну в это союз трэш. русских художников попадешь», там, короче. Вось. І, ну, я подозраю, что там вот такого в целом, як бы, дна, як бы, бездонная бочка. Извините за мой маленький экспромт туповатый. Вось. І, як бы, да, в смысле, что. Я так не прыгадаю зараз штосьці яшчэ суперсмешнае, калі я яго прям не включила, значыць, оно было недастойна гэтага. А ты на форумах сидела? Прям сидела ў сэнсе, каб пісаць там? Ну, Не, калісьці толькі як быў даследчыца. Віцебскі форум калісьці Не, быў такі я сур'ёзны. заўсёды. Ну, 2002-2003 годах. Не. Я на ўсіх форумах я заўсёды толькі як это, як жизнь насекомых. В сэнсе, я даследавала, я была Ой, я памятаю, у энтамолагам. меня компания была, мы ходили в компьютерные клубы до того, как в этом форуме витебском там посидеть, початить. Страшно, страшный час. А вы бухаць маглі просто спакойна? Блин, было не так цікава бухаць, каб у форуме посидеть. Слухай, вот, дарэчы, вот про гэта. Ты, не могу знайсці пытанне, ну і халера з ім. А нет, вот она. О, Пятровіч набухаўся, зараз пачне заціраць пра рэпрэсіі ці Чарнобыль. Не ведаю, чаму канкрэтна гэты ўрывак з кнігі я ўзгадаў, але пытанне да яго якое. Ты згадваеш свой тусовачны перыяд мяжы там 15-17, да? Ну, то есть старэйшая школа. Пра саву згадваеш. Я, дарэчы, ні разу не быў саве. Трошкі не срослося. Так ты ж маленькі. Паслухайце. Нормально. Ці ты адносіла сябе да нейкіх там нефармальнай Не, суполкі? не, Там, не, на абсалютна. Васе, на яме, на сцяне не тусила? Не, ніколі мяне чамусьці это абсолютно абмінула. Мне это все выглядало. Ну, то есть я сама таксама была пафосная, але мой пафос заключаўся в снабірованні іншых відаў пафосу. В сэнсе. Блин, ну это Вось, нормальное место на Васе, там якраз на гэтым заниматься. Так, я ведаю, але ў сэнсе мне это было, в сэнсе, выглядала тыпу трошкі камічна, такі тыпу 15-гадовыя тыпу збіраюцца і такія там, я не знаю, хто там в скураных там ці чым-небудзь там, ну, то есть мне это было тыпу забаўляла мяне. Не ведаю. Ну, в сэнсе, я ж кажу, што ну. Ты ни разу не ходила на стен? Не. Что это такое? Мне мама не пускала. Ой, ладно, мы прочитали в книжце там. Что? Правда? Меня не пускала мама, меня никуда не пускала. Ну, калі хто нас глядзіць і не ведае, то там сцена, то месца тусовачнае месца для панкаў было, для всего вось гэтага нізавога, нефармальнага. Где панк? Я золотая Ну. медалистка. Какой из меня панк? Так и Я что в тебе? говне не лежала. Я вучань года был в школе и пераможца, и это мне не перашкаджала там с такими патвами ходить в майках, анархия, а все там и вот это вот. Ну, бачыш, ты крутой. Не, так это ж Ну. яшчэ. О, мы тут хочам пазбаўляцца савка, але прыходят адразу савецкія анекдоты. Ну, Это у тебя, а у меня не приходит. Ну, прабачце, у мяне бацька тамадой працаваў. О, давай про гэта лепш паразмаўляем. Не. Чым адрозніваецца савецкі панк ад брытанскага? Не ведаю. У савецкага дзве вышэйшых адукацыі. Нормально. Ну, в сэнсе таго, што там інтэлектуальна можна. Слухай, ну там реально збіраліся і там Да абмяркоўвалі я філасофскія веру, кнігі. веру. Ну, абмінула неяк мяне гэта всё. І на яму не хацеў. На яму не хацела. Страшныя людзі. Страшныя людзі. А вось пра гэта, пра саву, дарэчы, калі ты пісала, і музыку в цэлым, я знайшоў место, дзе мы с тобой першы раз пересекліся, але не пазнаёміліся. Что гэта было? Это жнівень 2004 года. А что это могло быть? Концерт ДДТ А, на ДДТ. летнем амфитеатре. Да. Шикованный был концерт. Мой первый великий концерт таксама. Ну, Старпёрские вспомины пошли. Так, ну, у нас же ж вечер ностальгии. А, Да, у нас калі вечер праводзіць. ностальгии. А почему Да. мы не пьем? Почему же не пьем? Пьем, вот я каву попиваю. А я водичку. Спонсор водички, да. Выдавецтва мяне няма. Есть Пивзавод пытанне. Оливария. Есть нам показывают, Нет, няма у нас Оливария. Да, есть, нам показывают, что есть пытанне. Может, нам показывают, чтобы мы сворачивались здесь? Конечно. Каментар ёсць па-польску. Якасць глова кепска, мусіць быць з Вітэбска. Вот. Ну, это в оригинале. Это в оригинале. Ну, я просто Сенкевича читал. В российском перакладзе, як бы зараз только вот Я пачынаеш читать абсолютно этого по-польску. не памятала. Это же Заглоба по этому Павлу Сапеге кажа. Вот. Ну, але- Да вот не у нас, знаете, Витебская, она, ну, страшная, страшная люди. І пытанне ад Юлі Шатун. О, О, Алена, каб вы жылі, калі б вы жылі ў іншым горадзе, ці напісалі б вы пра яго кнігу? У Мазыры б напісала. Дарэчы, я глядзела стрым таксама Юлі са Шведам, і просто яна прикольна расказвае пра Мазыр, пра пагоркі, якія вот ёй там тыпу пасля в іншых гарадах бачыліся. І калі іншы нейкі горад, ён без пагоркаў, то ён тыпу трошкі дзіўны. Это вот прям у мяне роўна вот адзін в адзін фактычна это есть в кнізе як бы пра Віцебск. Вось, что тыпу, что у Віцебску вот эта пагорыстасць мне дадае какого-то жыцця, і што в іншых гарадах, я іх называю там пляскатыя гарады Беларусі, калі няма гэтай узгорыстасці, мне трошкі так сумнавата, раўнавата робіцца. І вось калі я, дарэчы, была ў Мазыры, у мяне ёсць, это я не зараз прыдумляю, у меня есть пост в инсте, і я писала, что за ўзгорыстасць Мазыру прям вообще в топчик нейкіх гарадоў можна яго ўключыць. Таму, у сэнсе, мне здаецца, так, залежыць ад горада, у якім бы я жыла. Калі б там штосьці было, хаця я думаю, в кожным горадзе ёсць штосьці, што вот прям вартае цябе зачапіць. Толькі я спадзяюся, нас ніхто не глядзіць з Калінкавічаў. Я аднойчы была ў Калінкавічах, і я нічога не придумала вот, што б магло зачапіць в Калінкавічах. Там есть толькі парк Станцыя. з такімі крыповымі фігурамі, тыпу там нейкая бабка такая, відаць, як з каких-то казак, ну, она такая в хустачцы, ну, тыпу, я не ведаю, з железобетонна, як в Віцебску грушы, памятаеш, грушы, яблоки О, такие да, бетонные валялись. бетонная, да. Вот там такая баба такая, ну, тыпу, у хустцы, у этом, и ей кто-то нос отломал. Это просто, это так creepy было. То есть вот это вот самое прикольное, что запомнила вот с Калинковича. То есть вот калі б я жила в Калинковичах, я не знаю, ці писала б я про их книгу. А вот в іншых гарадах, я думаю, я б что-нибудь познаходила. Так, а в Мозырь ты як даехала? Ты ж праз Калінкавічы могла. Так, мы ехали, это был 20-й год, яшчэ да всіх наших падзей, просто была пандемия, и мы никуда не могли выехать, и мы с сябрамі поехали в падарожжа по Беларуси Никуда на не могли выехать. тачках, ну, по Беларуси можно было, в смысле, ездить только. И мы поехали такі семидзённы роуд-трip ад аднаго Палесся до другога, і вось мы якраз ехалі праз Калінкавічы на этой там першай стаянкі, что там на Гомельшчыне, там Юровичи ці Бердыш, я уже забыла, там, дзе стаянкі тых першабытных людзей. Мы вось там Юровичи. побач, і у нас там была стоянка, по-моему, першая, ну, в этих в намётах мы там стояли. Вось, і тады мы таксама вот прыязджалі праз Мазыр, але это, напэўна, я ўжо другі раз была ў Мазыры. І я памятаю, што да, што мне як бы Мазыр вот меня закаціў. Мазыр, мы с Таму, тобой. Да. Ну і я думаю, в нейкіх яшчэ, ну, в смысле, гарадах з какой-то доўгай прикольнай гісторыяй, я думаю, я ж графаманка, ну, ясно б написала б про всё. Про Калінкавіча б написала. Що ж, ладно. Про бабу потом написала без носа. Топ-3 патрабавання ад Алены Пятровіч да горада. Вада, пагоркі і трамваі. Да? Ну, Калі так. пра Мазыр яшчэ мовім. У колькіх гарадах Беларусі ёсць трамваі? Блин, ну я ж дебила кусок, я ж не знаю нічога. Ну, глядзі, у Менску ёсць, у Магілёве няма, у Ладно, я подскажу, Берасці 4, няма. только 4 гарады Беларусі маюць Чатыры? Так, ну, Менск, Віцебск, ясно. А де яшчэ вспомнить, дзе? Ну, только что про его говорили, про этот город. Что, в Мазыры ёсць трамвай? Да. Сур'ёзна? А, во. Это правда? Блин, так вот. Погнали в Мазырь. Так всё. вообще Мазыр прям Что мы тут про вообще Витебск зачёт. размовляем? Ну, Мазыр, там, Долина Анёлов, Всё. там все справа, До там свидания. ребята. Да, карацей, не. А, прикольно. А які четвертый, хто ведае? Я ведаю. Ну, ясно, что ты ведаеш, раз ты сказал четыре. Ну, так признавайся, я не памятаю. Ну, по логице такой же, як и в Мазыри. Вот. У нас есть город, подобный на Мазыр, конкретной функции. В смысле, з Новополоцк, что ли? Да. Там трамвай таксама не памятаю. 8 прыпынкаў. Да. И по одной этой улице молодежной. Ну, якби это, не молодежный, дарэчы. Да? Не, там это В ж, Новополоцку это только одна улица, по-моему, молодежная. И там некие, какие параллельная пересекаются. яшчэ, да. Не, гэта зроблена для таго, каб давозіць Ну, ясно, так. працаўнікоў Мгм. Нафтаперапрацоўчых заводаў з сваіх там інтэрнатаў, там, дзе яны там жылі, там, і так далей. Всё. Прикольно. Вот. По-моему, нават калі я ў Мазыры быў, там яшчэ старенькі трамвайчык хадзіў такой вот, Як такой у Віцебску. чырвоны, да, як у Віцебску, чырвоны, когда две дзверы такие вот, металличные, здоровые, дребезжали страшно. Ездила когда-нибудь одна в трамвае? В смысле, одна В цалкам? вагоне, Да, да. я думаю, что так. И не, мне здаецца, не раз. Асабліва, калі не па парах ходили. Угу. Тема. Да. Можна рабіць, што заўгодна. Верните Ну, я мне не мой раблю. 2000 любой. Ну, я не хочу себе 2000. Не, в смысле, 2000 любой, ладно, не знаю, подумаю. Ну, чисто в трамвае одному покататься. Так, окей. Прачытаў пра тры, ну, улюблёныя месцы твае. Это в интервью, по-моему, было. А три нелюбимые места в Витебске. Вот, которые просто обходишь боком. Ну, зараз я ўсё вымушана абыходжу бокам увесь Віцебск, як бы. Ну, в смысле, я не люблю Хоть вес туда. все, что ясно такое. Праблема в тым, што гэтыя адміністратары херавы взяли сабе прикольныя класныя будынкі. Напрыклад, вот этот будынак жаночай гімназіі, да, что там аблвыканкам, Аблвыканкам. что, да? Внутри там Як бы прыгоженько. Будынак круты, ну, я его абыходжу, потому что я буду ходить в аблвыканкаме, что, с ума сошла? Ну, в смысле. Ось. І в такія ж, адпаведна, яшчэ вот КДБ уже не сидзіць там, дзе Ужо сидела. Нет, уже. Так, ну, але туды Бог миловал, я таксама не хадзіла. Ось, і абыходзіла колам. І, ну, да, я не ведаю. Ну, то бок, вот, штосьці такое каля дзяржаўнае, вот, максімальна хочацца абысці далей, як бы. Ментарні всякие, ну. Зараз новую пабудавалі прыгожую. Класс. На Вот. Терехах. О, Прекрасно, да. е. Ты ж пять паверхаў там, ты ж там. Да, ну и плюс, да, конечно, я не люблю это и всякие заводская эстетика, которая такая, ну вот это не моя тема, потому что я не выросла там, и как бы тому вот эта вся тема с Терехами, это таксама такая не моя тема, потому что, ну, з одного боку там просто тупо заводы, типу, ну это же вообще не прикольно. Ну, да, весело. Там бомбасховішча есть. Ну, на бомбасховішчы у нас там есть. Я паспеў схадзіць на экскурсію ў палац губернатара, калі вот зараз быў у Віцебску, вот 7 месяцаў шчасця ў Віцебску. Да. Ну, это, конечно, трешак. То есть, в целом, ну, я там был, что там греха таить, как бы, и не один раз приходилось ходить по розных пытаннічках. Палац губернатора — это там, где было КДБ, конечно. Да. И там, что такое место, там трэба шыльду про Наполеона вешаць, а не про КДБ. Вось. І там, конечно, подвальчики такія змрочныя, но добра, што апошнія гады этой камеры не выкарыстоўвалі по призначению. Это просто были сховішча для Ну, в смысле, архіва. ты уже на экскурсиях, я спадзяюся, бачу это. Я на экскурсію Камеры. схадзіў, да, я калі вниз схадзіў, я там пачаў распавядаць, дзе що стаіць. І там экскурсавод там як бы замоўкла, і просто людзі слухалі мяне, потому что я тлумачыў, як в таких камерах, значит, можна жыць. А потом апынулось, что у меня прадед в КДБ працаваў. І я с собой как раз працоўную книжку взял, там, ну, как бы, чего не прогуляться. А вот экскурсовод: «Напишите книгу, напишите книгу». Я такой: «Ну вот, мне чего только не трэба рабіць, писать Книга про «Мой своего дед КДБшник». Да, мой прадед КДБшник, да. Не, ну там, типа, транспортный цех, бла-бла-бла, але справу не далі паглядзець. Але добра, зараз рамантуецца будынак, напісана, што там ледзьве не 15 мільёнаў рублёў на это выдаткавана, каб полностью адрэстаўраваць і Я зрабіць ну, там. не разумею, зараз 15 миллионов — это много? Это много или мало? Блин, я вот X3, это 5 миллионов Советский долларов. Союз Да. себе не вытеснула. X3, ну, 1 доллар 3 рубли. То есть это 5 миллионов долларов. Мало такого. О! Не, нормально. Слухай, ну але дзіўна, у нас такая традыцыя в Давай Беларусі. завязываем. Да? Да, 19:57. Окей. Все люди хочут уйти. Ну, до 10 ж алкоголь яшчэ прадаюць. Дзіўная традыцыя в Беларусі стала з месцаў, дзе ну, ламаліся лёсы, рабіць забаўляльныя цэнтры нейкія. Ну, Володарочку зараз рэстаўруюць, у Віцебску таксама. Окей, так, что мне спадабалася яшчэ, я хотел тебе сказать, и я тебе уже трошкі казаў, это вот эти фризийские уставочки, это просто вообще просто, муа, такая вишенка. Ты подумай про Да. гэта. Чаму Ну, табе Ленина гэта 69, спадабалася? слухайте. Ты хочаш паразмаўляць, чаму табе гэта спадабалася? Нет, это, потому что мне спадабалася, потому что я до гэтага сам не додумался. Вот я бы так О. сказал. Бо ну, гэта важно глядзець там, на свой город вачыма іншага Фрейда. Іншага Фрейда, да. Ленина 69 — это просто, ну, топ. Я вот, ну, просто мимо заўсёды как-то было. Ну, фонтаны и три штыка, мы вот размаўлялі, там все відавочна. Так, у меня тут есть блиц. Якраз вот можно пару пытанняў і блиц. Есть яшчэ пытанне у нас там в стриме? Нет? Сказалі гадзіну 08. В общем, не роўна гадзіна. Да, трэба гадзіну 08. Мінулы стрым быў гадзіну 08. Блин, так трэба цягнуць яшчэ 10 хвілін, што ли? Так, вот хорошее пытанне. Ці плануецца пераклад тваёй кніжкі на іншыя мовы, да? Да. Што яшчэ спытаць Я у перакладчыка? Да? аднойчы рэдагавала раман, на шчасце, не памятаю аўтара, і у яго быў там персанаж, якога спакушаў д'ябал тым, што, а персанаж быў пісьменнікам, і ён казаў, д'ябал, што кажа: «У мяне там ёсць суперкамп'ютар, пойдем покажу. І ён перакладзе твой раман на все мовы свету». Таму я цяпер гатова адказваць так, што так, мой пераклад маёй кнігі плануецца на все мовы свету з дапамогай AI. Не, я жартую, конечно, ничего не плануецца, кому это надо, кому он, чувак. Ну, почему? Белла Шагал перакладзеш. Ну, да. Это Белла Шагал, это почти як я. Да, дарэчы, у мяне тут ёсць пытанне, мы да яго не дайдзем, не буду его дакладна зачытваць. Вялікі ўрывак з кніжкі Беллы Шагал. Розенфельд Шагал. Ты прям такі вялікі ўрывак прывяла, і ну, я правильно считал, что ты ассоциируешь с собой? Не. То есть там Правильно. вот, ну просто, там тоже ж відавочна, вот просто паўтараецца тое самае фактычна. Не. Слово в слово. Не, так, ну, в сэнсе, там гэта пра тое, што, ну, калі ты з'язджаеш з горада, табе здаецца, што горад без цябе нейкі там іншы, што нешта там всё в ім і дзвіна мялее, і всё там. Але как бы не, жыццё адбываецца, і пасля Беллы Шагал адбывалася жыццё, і пасля мяне будзе адбывацца жыццё, і пасля ўсіх нас будзе адбывацца жыццё. Таму не, мне просто, ну, ён вельмі прыгожы быў урывак, таму я яго прывяла, і ў сэнсе так, ён пасуе, але не той, што я сябе не асацыюю. Хто ж мяне так намалюе на ўсіх палотнішчах? А? І па музеях развесіць, а? Ну, у вас Ніхто, іншыя бачыш? кірункі дзейнасці, напісаць могуць там в тэкстах там і так далее. Белла Шагал рэдагавала кніжку «Маё жыццё» Марка Шагала і рэдагавала просто, ну, отвратно, мякка кажучы, прабачце. Адкуль ты ведаеш? Таму што я прачытаў арыгінал без рэдактуры Беллы Шагал. Па-першае, яна перакладала. Пачакай, а ў яго арыгінал на яком ён, на французскай пісаў? На яком пісаў? Вот это вот поворот. Мне там, ну, да? Ну, 25-го года, которая, да, вот это вот. Да, у мяне няма, мы збіраемся перакладаць на беларускую мову вось арыгінал. Да, сэнс у чым? Калі гэта выдавалася ў Францыі там 30-х годах, да, па-першае, перакладала Белла, і яна ретушировала жыццё Шагала, калі ён там распавядае пра якіх-небудзь там свой парыжскі перыяд, там, як ён там Censored. Да, там чаплялся да прыбіральшчыцы, которая ў яго там пастаянна прыбірала, як бы, ну, описывал, як бы, ну, сексуальныя свои прыгоды. Белла гэта всё убрала. Она стварала такі образ Шагала як такого мега правильного персонажа. Вот. И калі это читаешь в оригинале, то это, ну, как бы, есть Ладно, нюанс. трэба праверыць, пакуль не гатова табе паверыць на Окей, ну слова. ладно, это не про Беллу, это про Лену Петрович и книгу «Синий дом. Моя история Витебска». У нас... Так, я хотел сказать тебе еще одну штуку. Было вельмі круто, калі я чытаў, знаходзіць агульныя кропкі. Знаёмыя месцы, зразумела. Ну, кропкі сутыкнення. Мы в одном роддоме нарадзіліся. А колькі у нас всяго роддомаў, адзін? Нет, три. Ну ладно. Тады. Ну, все равно, як бы, ну, то Добра. есть, я просто тады жыў недалёка. Вось. І, напрыклад, ёсць частка аповеда, дзе ты распавядаеш пра Евдокію Лось. І гэта канферэнцыя В Педуне, да. была в танка, а я там уже якраз вучыўся. Да. Ты не быў на этой канферэнцыі? Не, я не быў на канферэнцыі. Пялёстачак не Вот, цягнуў. але ну, я ж з 2007 года там вучыўся. Я думаю. І да, я хацеў тады спытаць, слухай, там пра Лось якраз. Значит, эта частка называется «Ленин, Короткевич, Лось». Честно, я як бы, ну, отсылку да Рыжкова прочитал просто з гэтага. Нет? Не, ну просто калі бачыш слова «лось», то заўсёды здаецца, што это отсылка да Рыжкова. Ну там як бы это не фрейдистский тут жарт. Як бы Не-не-не, не да. паўсюль Рыжков, где оно кажется. Дзе лось, да? А, Да. ну, добра. Не, просто там же ж, ну, прыгажосць, каханне, лось, там, типа, Ленин, Короткевич, Не, ну яно лось. склалася так, у сэнсе, мне яно таксама спадабалася, як склалася, але яно ў мяне першапачаткова складалася без Рыжкова в галаве. Так, ну тады у нас бліц і Ну, бліц не складаны, я Не, змагла адказаць. не, чисто за Витебск, как бы. Давай на бліц, і тогда пытанне якое-нибудь пра Шагала яшчэ. Вот просто, ну, чтобы, ну, про Шагала толком не Ну, говорили. что у нас заканчивается. Паспеем, паспеем, паспеем. Значыць, перад бліцам. Топ небяспечных учынкаў, вот, которые ты рабіла у Віцебску. Проходка под мостом Блохина. Классика. Это все это рабілі. Калі хто не ведае, у Віцебску ёсць мост Блохина, и там вот прям под ним есть тэхнічная частка, по которой все лазили, но потом в нейкі момент там заварили это все. Серьезно? Да. І зараз не могуць А ну можна зайсці? там залезть, ну просто Мгм. Як бы зараз камеры паўсюдна. Так, Ну калі да. мы лазілі под Всюду тым камеры мостом, висят. бы камеры. Да, ну, це одна А, камера. які яшчэ? Блин, я не памятаю. Ну, в смысле, не, я не откажу тебе, потому что я не памятаю. И потому что мама еще глядит этот стрим, потом мне тренды даст. Не переплывала Дзвіну? Я плавать не А, ты ж умела. плавать не умела. Да. Ну, Ты что, тогда- переплывал Двину? Конечно, стабільна раз на год трэба пераплыць Дзвіну. Мгм. А як яшчэ? Ну, тады ўжо няма сэнсу пытаць, я забыў, няма. што плаваць не умела. На льдзінах не каталась? М-м-м-м. Крыгаход, калі быў, як бы Не-не-не, зіма оставала, і в всё, смысле, не, у меня мозгов хапало, если я не умею плавать, я Бо уже на льдину не полезу. Я просто Как рос на Отто березе Двины. Юльевич Шмидт на льдине. То, что для тебя был конец города, Мгм. Где филармония, Мгм. ну, згодна з книгой, для меня это был центр, потому что Да, я там для тебя рос. это был початок города. Да, я там рос просто. Ну, Прикольно. это мой, я в центре вырос, як, грубо кажучи. Так, Бліц. Ці дайшла ти до Юріевай Горкі? Не. Окей. Ну, я ж дала себе обещание не ходить на Юрьеву горку, как думать, что там горка. Ну, и Москали. Там москали? Это ж район называется Москали. А, да, я забыла, видать. Мы не русофобы, у нас в Витебску называется район Москали, Да, потому что с вот. 18 стагоддзя Але я про это там не компактно згадала. живут староверы. И до гэтага часу староверской церкви, як бы Мгм. Все там, ну, москали и москали. А, прикольно. Я просто ведаю, что вот это в поселке Тарном, каля мясокомбината, вот там так само центр каких-то староверов, там так само яны жывуць. Цалкам верагодна. Мгм. А там яшчэ ж могілкі маскальскія, это староверскія, на Юрьевой горцы. Ну, могила Мгм. Пэна, там, Ну, так. маці Яніса Райніса, господи. Так, я ведаю про гэта, але не ходила. Максимально корисная информация. Так, любимое место для катания с горки зимой? А, за школай, каля дома, у сэнсе, это было каля ліцэя нумар 1, пасля ён стаў гімназіяй нумар 8, там Мгм. Штосьці такое. А, карацей, тады там была горка, зараз, я думаю, яе ўвогуле не існуе. А, і у меня яшчэ была ржачная там гісторыя, там раз'ездзілі горку, і такая была частка ледзяная на ёй, як звычайна Мгм. Гэта бывае 20:06, у нас ёсць 2 хвіліны. А, і карацей, і мы, значит, ехали з одноклассниками, в классе в шостом, может, ну, там зусім малые были, паровозиком так ездили с горки, и в нейкі момент я стала смелой и сказала: «Давайте только я поеду, я буду, типу, этим локомотивом, поеду, типу, Мгм. Першая». Карацей, и в какой-то момент я просто подслизгиваюсь так, что у меня ноги подлетают кудысьці туды, башка кудысьці вниз, и я, карацей, просто херачусь жесточайше башкой об лед, ну, как бы вот этой часткой. Потом синяк был, напэўна, тыдні два просто не сходил, там вока полузаплыла. И в этот момент, карацей, я падаю, я просто думаю: «Блин, у меня, может, мозги уже вытекли». И какая-то мамка до меня подлетает, начинает на меня орать, скажет: «Мой ребенок испугался». Блин, я сама ребенок, я сама испугалась. Да, хорошая была горка. Нравится. Класс. Мы на яме катались. Самая страшная горка. Так, ты ходила по замерзлой Двине? Не-не-не, я вельмі осторожная была и аккуратная, потому что я не умела Мгм. Плавать. Так, гэта мы ўжо праходзілі. Окей, калі не Віцебск, то які горад? Ну, як бачыш, Варшава. Ну, а калі б было па чымось выбіраць? Менск. Ты ж мы уехали з Беларусі, у нас все равно няма магчымасці выбіраць, як бы, да? І вот Менск. Окей. Да, вот про Менск я прочитал, я шкадую, что ты рано переехал у Менск, что не побачила там тусовку Битлз клуба и вот развіццё супольнасці, которое вакол яго было, это вот одна з таких унікальных з'яў у Віцебску. Окей. Так, ну тады апошняе пытанне бліца. Віцебляне, віцебчане. Ну, Витьбичи — это штучная форма. А как же Юрка Витьбич? А? Так это А? прозвище просто. Да, ну вот и нормально, и что? нормально. Так он то, ну, был персонаж. Ну, Так себе. персонаж, да, скажу сомневаюсь. Это одна из самых популярных книг была у этого краязнаўца, который писал Подлипский, Аркадий Подлипский. Мгм, так. «Ариец с берегов Двины», про Юрку Витьбича там, да. Вот это вот. конечно, просто школьным. Ну так Ну, ж мне як? Слова падабаецца. Я вельмі Віцебляне же. Нет, чувак, мне вельмі падабаецца суфікс «іч», «віч», вот этой вот прозвішча, вот з гэтымі суфіксамі мне падабаецца. І вот «іч», ён прям мега стары. У меня была однокурсница, ці аднагрупніца, у яе было прозвішча Кудзіч. Это просто мега круто. Ну, куд корень, это то же самое, что типа художник, Петрович. Этот корень. И это просто идеально. Ну, Петрович — это Вич, это не так цікаво. А вот просто с «іч» этим прозвішчам вообще гениально. И таму мне просто это віцебляне и віцебчане, яны, ну, мне не то, не падабаецца. У сэнсе, яно мне какое-то в голове адразу пачынае: віцебляне, віцебляне, беларускія сыны. Я разумею, что там іншае слово, но я не могу от гэтага отделаться, и мне это не падабаецца. Ну, блин, да, конечно. А Витебичи, яно прям канцэптуальна прыгожае слово. У меня Вы ж просто не так з думаеце газеты про эту ассоциируется. сраную газету. Ну, как блин, бы. а як яшчэ? Ну, мне в гэтую газету вершы мои не першыя Так вершы вот, не взяли. Ты их тому и не Просто. любишь, что Ну, вершы и твои не маці взяли. Бывшей там працавала, як бы, ну, это страшно, страшная газета. Давай зараз дашлем что-нибудь Витебичи, некие твои вершы, подпишемся псевдонимом, придумаем просто какой-нибудь образ такого патриотического поэта. Я лауреат премии Францишка Аляхновича. А это мы не Давайте скажем. Гэтыя вершы і дашлем просто. Не, мы другие. Паглядзеў на захад сонца і трымай Все, 15 давай сутак. заканчиваем стрим. Добра, Сейчас будем вершы писать. Апошняе пытанне Давай. тады. Ці мае права чалавек, который нарадзіўся ў Віцебску і называе сябе віцеблянином, віцебчуком там, ці мае права Ці не віцебчук. любіць Шагала? Мае. Все маюць права на все, что не забаронена як бы кодексом нейкім крымінальным, нормальным, а не нашим криминальным кодексом здорового человека. Окей, і тады на развітанне фальклор. Любимая нейкая фальклорная штука, звязаная з Віцебскам. Вот кшталту вось там анекдот альбо там цытата, выраз. Блин, а ты мог загадзя папярэдзіць? У меня Нет. няма такого. Нет. Ну, потому что я не знаю, у меня вельмі дрэнная памяць, і я нічога такого не А кажу. А давай ты расскажешь. А калі І не, ну, я скончым по-любому прыгожа. Да. Каб вот ты рассказал. Калі б ты была на дне Витебска, на дне Витебска, На да. дне Витебска. Все мы Бывали, были на дне на дне Витебска. Черного рыцаря мы там только бывали, на дне Витебска. О, а мне так падабаецца, что в Витебску есть этот алкогольный завод, который называется «Предвинье». «Предвинье», И у них да, В еще великое, типа это как бы предвине, но на самом деле это как бы это мы все пред знаем. вином. Да, и у них есть алкоголь, который называется «Крепкий орешек», и там кедровый орешек таки на дне лежит. Страшная рэч, страшная рэч. Да. Калі вот этот в 20-м годзе вышел вот это вот, типа, ну, Ник и Майк, Да, там же «Крепкий орешек» Да, был. так мы тады, я в баре тады працаваў, як бы там, і мы тады просто в той же день зрабілі бесплатное, ну, типа, guest drinks, да, типа, гостевой дринк был «Крепкий орешек», там весь город до нас пришел. Класс. Окей, ну, черный. Давай ты мне свой фольклор теперь Ну, рассказывай. Две рэчы вот такія класічныя, Давай. да? Это кепска, каля Віцебска, каля Воршы яшчэ горш, а ў Мінску зусім па-свінску. Окей, а ты ведаеш, пра што гэта? Не. Пра дарогі. Ну, это 18 стагоддзе, прымулка яшчэ з Рэчы О, Паспалітай. трэба маці расказаць. У меня маці інжынер была. Вот, а паколькі я коренный витеблянин в пятом поколении минимум оказалось, вот, я думал, что четыре только, но вот перед выездом я нашел документы, что в пяти уже. Класс. Да. Што людзі робяць апошнія 3 дні ў Віцебску, калі вот, разумееш, што уезжают назаўсёды? Шукаюць польскія карані. Не, я сидел в архиве, я в атрымаць. архиве сидел. Ну, ты может, хотел просто. карту поляка. Да не, я ж булавский, мне так дадут, как бы. Да. Малодшы брат моей бабулі, адзіны дзед, которого я ведаю, ён вот мне распавядаў вот трохі віцебскай прыгоды 60-х, 70-х гадоў, там байк просто, як бы, ну, процьма. Ось. І праспяваў мне тады, мне было гадоў 13-14, праспяваў мне песню, которую он пачуў, ну, которую спявалі ў віцебском трамвае в 70-х. І мы скончым Да, песней, і да. ты зараз заспяваеш, і мы такія зацемнение такое. Да. Нет, еще Блин, не пытанне будет там есть, да? затемнения. Там еще? Лепшае пытанне вы Да. вызначыць Ну, павінны. А прям в стриме? Ну, давай, это лепшае пытанне вызначае, я потом напишу. Нет, да. А, Чтобы да? логично было. Вы как хотите. Можно в стриме. Так что, там было два пытання Булавскому и одно мне. Там Ну, значит, я тебе. вызначаю то, которое было мне от Юли Шатун. Ну, файна. Ну. Да. Сябры, замаўляйце кнігу Алены Пятровіч. А ты песню нам спявай. Да, ну, всё, да гэтага падводзім. Яна, тут мне паведамілі, што яна ўжо там амаль надрукавана. Ну, Вось, как, вы можете, амаль, вон стоит. Да, вы можете купить не только вокладку, але і всю книгу. Замаўляйце, в выдавецтве мяне няма. Хорошие ребята, робяць класную справу, а яшчэ, Это правда. а яшчэ шыкоўна, што тут віцебскія карані маюць, як бы, гэта выдавецтва. Ну, не Просто. все тут, Ну, кто-то у нас некоторые, гнильцой некоторые сидит. прям такие Без коренёв. витебляне, они Прабачце. Значит, Давай так вот, лучше песню песенка, свою. Песенка. А если гаснет свет, ты время не теряй, девчоночку за талию хватай. Она не закричит, тихонько промолчит. Вот это наш витебский трамвай. Я не уверена, что я хотела так скончыць наш стрим. Фольклор.